Раней лінейны цэнтр транспартнага абслугоўвання ў Маладзечні размяшчаўся ў будынку прыгарадных касаў. Там у пераезд у асобнае адрэстаўрыраванае памяшканне па вуліцы Лібава-Роменскай падзея прыемная для ўсіх і спецыялістаў, і іх кліентаў, занятых у сферы грузаперавозак. Генеральным падрадчыкам выступіла адкрытае акцыянернае таварыства «Дарбудмонтаж Трест». Адкрыццё дадзенага аб'екта – чарговы этап інвестыцыйнага праекта, рэалізацыя якога ажыццяўляецца ў рамках праграмы развіцця чыгуначных пунктаў пропуску на дзяржаўнай мяжы Рэспублікі Беларусь на 2007-2020 гады. Будынак, між іншым, добра впісаўся ў канцэпцыю ўсяго вакзальнага комплексу. Вот уже доброй традицией стало накануне празднования Дня железнодорожника нам вводить подобные объекты, которые позволяют не только показывать лицо железной дороги, но и также обеспечивать возможность всем нашим клиентам удобства к доступу железнодорожных перевозок. Заканчивается очередной железнодорожный год, как это принято говорить у нас на железной дороге. Мы подошли с неплохими итогами работы. У нас выполняется и грузооборот, и погрузка грузов, и выгрузка грузов. Это хорошо, и это способствует нас еще больше приумножать, стремиться, развиваться и динамично двигаться вперед. Чырвоная стужка перарэзана, сімвалічны ключ будаўнікі ўручылі гаспадарам, і для ўсіх экскурсія па адрамантаваным аб'екце. У выніку рэстаўрацыі ў памяшканнях для работнікаў створаны сучасныя ўмовы працы. Гэта, ў сваю чаргу, дазволіць павысіць якасць паслуг і стварыць максімальна камфортныя ўмовы для кліентаў і дзелавых партнёраў беларускай чыгункі. Знаменальна, што такі падарунак работнікі атрымалі якраз напярэдадні свайго прафесійнага свята. Сами мы пока немножко не можем привыкнуть, потому что то, что было и то, что стало, это, конечно, огромная разница. Ну, обживаемся потихонечку, переводим наши документы и постепенно уже начинаем привыкать к тому, что теперь мы будем сидеть вот в таком замечательном, прекрасном месте и наслаждаться работой. У новым будынку лінейнага цэнтра транспартнага абслугоўвання размешчаны залы для кліентаў і правядзення аперацый, пакой перагавораў, утульныя фае з сучаснай архтэхнікай. У кліенцкай устаноўлены інфармацыйны стэнд, дзякуючы якому кліент можа атрымаць шырокі спектр неабходнай інфармацыі па грузаперавозках. Работа па прынцыпе аднаго акна і перавозка груза з удзелам розных відаў транспарту – тыя прынцыпы, якія запатрабаваны ў дзелавых людзей заўсёды. Работы у нас достаточно. С учетом перспектив развития мы будем увеличивать и объемы привлекаемых клиентов. И мощностей у нас сегодня хватает для оказания хороших, добротных транспортных услуг именно в сфере железнодорожных перевозок. Вообще станция Молодечная ежесуточно отправляет по 3000 вагонов в сутки. Мы отправляем 3000 вагонов. В поездах, если только на литовскую территорию, ежесуточно мы отправляем 20 поездов на Литву и 20 поездов принимаем с Литвы, с литовской территории. Также станция Молодечная работает по 4 направлениям. Это очень крупный железнодорожный узел. Мы работаем в сторону Полоцка, в сторону Минска, в сторону Лиды и в сторону Вильнюса. У зону абслугоўвання лінейнага цэнтра ўваходзіць 13 станцый, у тым ліку Вілейка, Валожын, Буслаў, Каледзіно. Асноўныя кліенты і партнёры – гэта прадпрыемствы нашага і суседніх рэгіёнаў, якія перыядычна адпраўляюць і прымаюць грузы для арганізацыі сваёй дзейнасці. Між іншым, як заўважылі спецыялісты, ковідная сітуацыя на аб'ёмы транспартных грузаперавозак паўплывала не вельмі, а афармленне дакументаў у цэнтры вядзецца кругласутачна. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.